Варшаве учинили напад на кіраўніка народного антыкрызіснага ўправлення Паўла Латушку. Інцыдэнт адбыўся на тэрыторыі Варшаўскага універсітэту у часе Варшаўскай канферэнцыі ўсходняй Еўропы. Як высветлілася пазней, нападнік 33гадовы грамадзянін Беларусі Яўген Казанцаў, які навучаўся ў Варшаве паводле праграмы для маладых навукоўцаў. Казанцаў кінуў у Латушку сметніцу са словамі «здрайца хацеў спаліць апазіцыянераў», паўтарыўшы тым самым учорашні тэзіс Лукашэнкі пра быццам бы рыхтаванне Латушкам атакі на лідараў дэмакратычнага руху ў жніўні 2020 года. За апошнія тыдні атрымаў некалькі пагрозаў забойства, таксама выкрадання з тэрыторыі Польшы. Гэта былі имейлы, гэта былі і крымінальныя элементы, якія перадавалі гэту інфармацыю, і гэта інфармацыя трапляла да мяне. Не было ніякага страху, але было псіхалагічна такі, ты рыхтуеш, што зараз будзе удар. Ён пачынае крычаць, што я здрайца і што я вінаваты ў тым, што хацеў спаліць усю беларускую апазіцыю. Я разумею, што гэта чалавек, які хутчэй за ўсё знаходзіцца ў гэтым ланцужку усіх тых падзей, якія адбываліся за апошнія тыдні, і ў тым ліку звязана з тым выказваннем Лукашэнкі.